У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. З Духом Твоїм. Благословленная ты, Мария, бо носила Створителя свету. Ты народила того, кто створил тебе, и навеки застаешься Панною. Гэтымі словамі Святого Писания антофона нового ход пачнем святую мшу, падчас якой будем ускликать заступництва Найсвятейшей Марии Панны у наших интенциях, у наших справах. Особливо будем просить об здоровье души и тела опецы Маті Божей Чистаховской для Станислава, Яна, Тересы, Катерины, Элы, а так само о паспяховым лячэнні для Віктора і ва ўсіх наших інтэнцыях, якія даручаем Богу, усклікаючы заступніцтва Панны Марыі, асабліва падчас навенны перад урачыстасцю Маці Божай Чэнстахоўскай. Таксама будзем сведкамі сакраменту Святого Хросту, падчас якога дзіця будзе адроджанае у сакраменце і будзе магчыма называть Бога своим Отцом. Дорогие батьки, якое имя выбрали вы для своего дитяти? Чего вы просите у Костела Божьего для Эмиля? Дорогие батьки, просячи хросту для вашего дитяти, ці усведомляете вы, что прымаете на себя обовязок выховать его верой, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Эміль, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста, збаўцы, цябе пазначаць бацькі і хросныя. Молимся. Милосерднойче, сьогодні ми з радостью ушановуємо Найсвятейшую Маті Твоего Сына. Просим Тебе праз ее заступництва, допоможи нам у слабости нашей, каб мы, покинувши свои грехи, могли удосконалиться у цнотах, праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Рут. У Наамі быў сваяк па ейным мужу, чалавек заможны з роду Елімелеха, а звалі яго Боаз. Маабітянка Рут сказала Наамі: «Пойду я на поле і буду падбіраць каласы, затым у чыіх вачах знайду прыхільнасць». Яна адказала: «Ідзі, дачка моя». Тады яна пайшла і, прыйшоўшы, зрабіла ў полі за жнеярамі. І выйшла, што тая частка поля належала Боазу, які паходзіў з роду Елімелеха. І Боаз сказаў Руце: «Слухай, дачка, не хадзі падбіраць па іншым полі і не сыходзь адсюль, але далучыся да маіх служанак. Глядзі на тое поле, на якім яны жнуць, і хадзі за імі. Я загадаў слугам сваім не чапаць цябе. Калі сасмагнеш, ідзі да начынняў і пі, адкуль чэрпаюць мае слугі». Яна упала на твар свой і, пакланіўшыся да зямлі, сказала:
За што знайшла я прыхільнасць у вачах тваіх, што ты прыняў мяне, хоць я чужаземка? І адказаў ёй Боаз: мне расказалі ўсё, што ты зрабіла для сваёй свекрыві пасля смерці мужа свайго, як ты пакінула сваіх бацькоў і зямлю, на якой нарадзілася, і прыйшла да народа, якога раней не ведала. Пасля Боаз узяў Рут, і яна стала яго жонкай. І ўвайшоў да яе, і пан даў ёй зацяжарыць, і нарадзіла яна сына. А жанчыны казалі Наамі: благаслаўлёны пан, які не пакінуў цябе сёння без наступніка. Няхай імя ягонае стане слаўным у Ізраілі. Няхай ён суцяшае душу тваю і падтрымлівае цябе ў старасці, бо нарадзіла яго нявестка твая, якая цябе любіць, і лепшая для цябе за 7 сыноў. І ўзяла Наамі дзіця гэтае, і паклала яго на калені, і была яму нянькаю. І далі суседкі імя яму, кажучы: у Наамі нарадзіўся сын, і назвалі яго імем Абед. Ён стаў бацькам Єсея, бацькі Давіда. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Благословленный человек, який боится Пана. Благословленный человек, який боится Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плен праці рук своїх будеш споживать, будеш щасливий, добро тобі буде. Благословленный человек, який боится Пана. Жонка твоя, як уродливая виноградная лоза в стенах дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки вокол стола твоего. Благословленный человек, який боится Пана. Вось так буде благословленный человек, який боится Пана. Нехай благословить тебе Пан Сіону, і ти убачиш добробит Єрусалима во усі дні життя свого. Благословленный человек, який боится Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Один у вас Отец Небесный, и один у вас кераўнік Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тобі, Пані. У той час Jezus pramówił do naroda i włóczniał swoich takimi słowami. Posad Mojsieja zajęli kniżniki i faryseji. Тому все, що скажуть вам, робіте і заховуйте, але не робіте поводле учинків їхніх, бо яни говорять і не роблять, тому що яни зв'язують тяжкі і непосильні ноші і ускладають на плечі людей, а самі не хочуть і пальцем крануть їх.
Усе ж учынкі свае робяць яны дзеля таго, каб паказацца людзям. Яны пашыраюць філактэрыі свае і павялічваюць махры, любяць першыя месцы на гасцінах і першыя лавы ў сінагогах і прывітанні на рынках, і каб людзі называлі іх раббі. Вы ж не дазваляеце называць сябе настаўнік, бо адзін у вас настаўнік, а ўсе вы браты. І айцом вашым не называйце нікога на зямлі, бо адзін у вас Айцец Нябесны. І не дазваляйце называць сябе кіраўнікамі, бо адзін у вас кіраўнік Христус. Большы з вас няхай будзе слугою для вас, бо той, хто узвышае сябе, прыніжаны будзе, а той, хто прыніжае сябе, будзе узвышаны. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвилинку. Уміловане у Христі Пану, брати і сестри, Єсус, який проходить праз розныя мясціны, ён несе добрую навіну. Сёння ён досць жорстка звяртаецца да тых, хто навучае народ выбраны, звяртаецца да фарысеяў і кніжнікаў. Пасад Маісея. Што гэта азначае? Гэта азначае, што тыя, хто мае уладу, яны вядуць народ выбраны да збаўлення. Яны навучаюць, яны знаюць веду пра закон. Але адначасова Езус кажа, што скажуць вам, рабіце і захоўваеце, але не рабіце паводле учынкаў іхніх, бо яны гавораць і не робяць. Фарысеі і кніжнікі, як чуем далей у Евангеліі, яны носяць на сабе часткі пергамента. Гэтыя філактэрыі, так называныя, як чуем сёння, гэта Божае Слова, Божы закон. Але яны яшчэ таксама могуць яго пашырыць, дадаючы часткі Святога Пісання на гэтае, паказваючы, што яны пабожныя, што яны ідуць за Божым Словам, але адначасова накладаюць вялікія ношы на звычайных людзей. І людзі губляюцца ў гэтым усім. І таму Езус пахіляецца да кожнага чалавека. Ён звяртаецца да сваіх вучняў і да сваіх слухачоў і кажа, захоўвайце, што яны кажуць. Выконваеце Божае Слова. Але таксама, звяртаючыся да іх, ён кажа, каб іх сэрцы былі поўныя свабоды і любові да Бога. Бо адзін ёсць толькі настаўнік, адзін Айцец Нябесны. Ён, які жадае, каб мы маглі увайсці ў ягонае валадарства. І таму Езус Христус, Сын Божы, ён, звяртаючыся да тых, хто яго слухае, хто за ім ідзе, ён хоча, каб мы мелі сэрцы поўныя любові і міласэрнасці.
Большы з вас няхай будзе слугою для вас, бо той, хто узвышае сябе, прыніжаны будзе, а той, хто прыніжае сябе, будзе узвышаны. Умілваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, просім жа нашага Збаўцу Езуса Хрыста, каб мы у сваёй пакоры былі падобныя да Яго міласэрнага сэрца, які пахіляецца над кожным, хто патрабуе апекі, хто патрабуе аховы, каб мы заўсёды былі поўныя той любові, якой Ён прагнуў. Амен. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Твоё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Молімся, каб яно з радасцю магло ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціянаў яно ўзрастала у святасці і мудрасці. Цябе просім. Молімся ва ўсіх нашых просьбах і інтэнцыях, якія заносім да Бога за заступніцтвам Найсвяцейшай Марыі Панны. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысцителю, молися за нас. Святый Юзефе, святые Петра и Пауле, молитесь за нас. Усе святые Божие, усемагутны вечны Божа, Ты послал у свет Своего Сына, каб Ён отхилил от нас моц сатаны, духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перанес у цудоўнае валадарства Твоего святла. Покорно молим Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога праз Хрыста Пана нашага. Няхай абарадзяе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, Ты учыніў, што з крыніцы хросту забурліла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Хвала Табе навекі. Паўтараем, хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога аднаўляеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты праз Духа Святога у Тваёй любові, якога уліў у нашае сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Хвала Табе навекі.
Божа, Ты выбираешь охрещенных, каб яны з радасцю абвяшчалі усім народам Евангелие Христа Твайго Сына. Хвала Табе навеки. Хвала. Май ласку паблагаславіць цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаны ёю Твой слуга Эміль, якога у веры Касцёла Ты паклікаў да крыніцы адраджэння, меў жыццё вечнае праз Хрыста Пана нашага. Дарагія бацькі і хростыя, праз сакрамент хросту, прынесенае вамі дзіця, атрымае, як дар Божай любові, новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не апанаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў вас крос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце Пану нашым. Амен. Ці хочаце, каб Эміль прыняў хрост у веры Касцёла, якую мы разам з вамі толькі што вызналі? Эміль, я Цябе хрышчу у імя Айца і Сына і Духа Святога. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як было спотребно, цяпер і завжди, і на віки вечні. Усімагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў Цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае Цябе хрызмам збаўлення, каб Ты, далучаны да Яго народа, прабываў у Хрысце святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амен. Эміль, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амен.
Примите светло Христа. Все вместе, родители крестные, возьмите за свечу. Вам, бацькі хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваше дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Христе, у Христа прануліся. Аллелуя, аллелуя. Да Тебе мы, щиро раскрывши все души, почуй Ты наши просьбы, да поможи в беде. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Припавши до Твоих ног, мы стоим полной покоры, жалеем за грехи наши, за все учинки свои. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Спрадвечны Боже, отдаючи пашану Маті Твоего Сына, покорно Тебе просим, нехай святая ахвяра, якою мы Тебе складаем, праз ласку Твою, учиїць нас самих для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. зносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты учыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану Найсвяцейшай Пані Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты учыніў на ўсёй зямлі і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе паслаў людзям збаўцу Езуса Христа, Твайго Сына і нашага Пана. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто Твою ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый мяне у белой госты, забери мою темру. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый мяне у белой госты, забери мою темру, огорни мяне, каб як ты стаўся хлебом, огорни мяне, каб як ты стаўся хлебом, поблагослови, хлеб подели поміж тими, хто прагне, поблагослови, хлеб подели поміж тими, хто прагне. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый мяне у белой госты, забери мою темру. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый мяне у белой госты, забери мою темру. Молимся. Милосердный Боже, даючи пашану Маці Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавления. Просим Тебе, щедро надзели нас усіми потребными ласками, каб мы неспынно удоскональвалися у христианских цнотах, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую за супольную молитву. Пасля благословления еще занесем наши супольные молитвы до Бога Отца за заступництвом Матери Божией Ченстоховской. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословит вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Тривайте у спокої Христуса. Дякуем Пану Богу. Gwiazdo śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja.
która z taką czułością z tego cudownego obrazu na nas spoglądasz. Z dziecięcą ufnością spieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami. Raz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej. Powtarzamy, pomagaj nam nieustannie. Wielka Matko Boga, pomagaj nam nieustannie. Matko nasza najlepsza, pośredniczko nasza u Boga, szafarko łask wszelkich, Matko świętej wytrwałości, tronie miłosierdzia Bożego, wszechmocy błagająca, poręko naszego zbawienia, pogromczyni mocy piekielnych, kotwico naszej nadziei, umocnienie słabych, ucieczka uciśnionych, wybawicielko głodnych, opatrzności ubogich, lekarko nasza w chorobach, ratunku ginących grzeszników, nadziejo zrozpaczonych, wychowawczyni powoleń kapłańskich, mistrzyni życia duchowego, strażniczko czystości, opiekunko rodzin, czula matko sierot, zbawienie umierających, Pani naszych losów, przewodniczko pewna do nieba, obrona nasza na sądzie, wybawicielko szczyśca. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za Matkę nieustannie pomagać nam gotową. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Przyjmij, Boże, wszystkie nasze prośby, nasze intencje, które zanosimy przed Twój tron w niebie, wzywając opieki Najświętszej Maryi Panny, aby zdrowie duszy i ciała opiece Matki Bożej Częstochowskiej dla Stanisława, Jana, Teresy, Kateryny, Eli, o pospiechowym leczeniu dla Wiktora i we wszystkich naszych prośbach. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Księdza nami, Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za nami, Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za nami. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I my też tu zgromadzeni poglądajmy Maryi, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach darujmy, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach darujmy. W imię Ojca
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.